Выстава ў пошуках вытокаў праходзіць ужо другі раз. Сёлета яна прысвечана тысячагоддзю Брэста, а таксама 500годдзю кнігадрукавання. Мэта фарміравання духовной культуры и павагі да гісторыі города. Идея появилась тогда, когда мы год назад решили перебрать наши кладовые с гравюрами детскими. И когда мы увидели, что мы так много насобирали хороших работ, и решили, что надо поискать работы детей и найти сейчас этих детей взрослыми и попробовать приобщить к нашей выставке. Адным з удзельнікам выставы стаў Мікалай Кузьміцкі. Прадстаўнік Міністэрства надзвычайных сітуацый паказаў сябе і ў творчасці. Будучы яшчэ 16гадовым хлапчуком, Мікалай Михайлович стварыў некалькі афортаў. І вось, з перапынкам больш чым 30 гадоў на экспазіцыі з'яўляецца новая праца творцы. Такую идею я выбрал, связанную с вихрем, количеством больших событий, которые происходили у нас в городе, с его перспективой, и даже то, что наш город выбран как Симбио-Сити, умный город. Ну, наверное, вот те события, вихрь времени, как-то так оно называлось, были отражены в этой работе. На выставу завітаў і Олег Судлянкоў, калекцыянер з Мінска. За 50 гадоў калекцыянавання на яго рахунку каля 8000 гравюр. Улічваючы свой вопыт і веды, ён дае сваю ацэнку выставе. Она на очень высоком уровне. Я могу сказать только откровенно, что далеко не каждый студент в Академии художеств награвирует лучше, чем здесь. Арганізатары плануюць зрабіць падарунак гораду на тысячагоддзе. Ужо ў 2019-м выстава ператворыцца ў фестываль гравюр, дзе будуць прадстаўлены працы і замежных майстраў. Тацяна Ігнатавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».